Санкцыі супраць Беларусі і набліжаных да Лукашэнкі асобаў. Адныя кажуць, што з іх уводам эканоміцы краіны пагражае заняпад. Дзяржаўнае ж тэлебачанне пэўны час сцвярджала, што ніякімі санкцыямі Беларусь не напужаць і ні на што яны не ўплываюць. Але калі гэта сапраўды так, дык тады навошта ў краіне абмяркоўваюць увядзенне крымінальнай адказнасці за заклікі да санкцыяў? Як Беларусь жыла пры іх раней, бо і да леташніх жа выбараў такую кару нашай краіне ўжо прызначалі. Як санкцыі паўплываюць на простых беларусаў і тых, хто гэтыя санкцыі ўводзіць, і як сябры Лукашэнкі намагаюцца іх абысці. Мяне завуць Арына Маліноўская, і сёння без палітычных эмоцыяў з ухілам на факты і аналітыку мы разбяромся ў тэме санкцыяў. Мы знаем, что постройка калийного комбината в Нежине задерживается из-за того, что китайские кредиторы перестают выделять финансирование, опять же, из-за санкций. Есть несколько уже проверенных схем, и наверняка найдутся какие-то новые. Одна проверенная – это взаимозачетный экспорт, другая традиционная – это пропускание своих товаров через различные фирмы прокладки. Третья – это попытка просто не обходить санкции. Чтобы санкции как-то повлияли на политику государства в целом, наверное, такого случая я, по крайней мере, не припомню. Мяркуючы сёлетніх эканамічных паказнікаў Беларусі, можа скласціся ўражанне, што санкцыі ёй ніяк не перашкаджаюць. Здавалася б, еўразвяз ударыў па аснове беларускага эканамічнага ладу, па экспарце калійных угнаенняў ды нафтапрадуктаў. Але беларускі экспарт пры гэтым падскочыў сёлета ажно на траціну. Адным з галоўных экспартных прарываў стаў экспарт драўніны. Вырас больш чым у 1,5 разу, дзякуючы павялічнаму сусветнаму попыту на яе. Сочетание высоких мировых цен и того, что санкции имели отложенный характер, позволили осуществиться этому экспортному чуду. Сейчас мы ожидаем, что к началу 2022 года, к концу 2021 будет заканчиваться вот этот бум мировых цен на калий, на древесину и так далее. И одновременно с этим начнут действовать большая часть санкций. А вось інфармацыю па экспарце калійных угнаенняў ды нафтапрадуктаў улады засакрэцілі. Нацыянальны статыстычны камітэт болей гэтых дадзеных не публікуе. Але можна здагадвацца, што там беларускія прадпрыемствы цяпер таксама пажынаюць звышпрыбыткі. Калій і нафта каштуюць цяпер амаль удвая даражэй, чым год таму. Бадай найвялікшы гешэфт улады маюць на экспарце азотных угнаенняў, бо кошт газу, з дапамогай якога яны вырабляюцца, падскочыў у еўразвязе ў разы, а для Беларусі застаўся на леташнім узроўні. Але адзначаюць адмыслоўцы, экспартны цуд можа быць падкошаны ад пачатку наступнага году, калі пачнуць дзейнічаць сектаральныя санкцыі супраць беларускага калія і нафтапрадуктаў. Что касается вот этих отдельных точных санкций, я не думаю, что они будут особенно эффективны. Люди, которые совершают эти поступки, за которые потом попадают в санкционные листы, думаю, что прекрасно знают, на что они идут. Что касается экономических санкций, то они будут бить ровно по тем секторам белорусской экономики, которые сейчас дают самый большой приток в бюджет. Это экспортные сектора. Речь идет о калии, речь идет о нефти, речь идет о табачной продукции. И сейчас американские санкции начинают касаться некоторых белорусских государственных банков. Насколько хорошо они подействуют, сейчас сложно оценить. Наколькі ж моцны можа апынуцца санкцыйны удар у наступным годзе? Ну, смотрите, если действительно санкции вот на нефтепереработку и калий заработают в полную мощность, это будет означать потерю там, от 5 до 10% ВВП Беларуси. Это значит, что каждый год Беларусь будет терять от 3 до 6 миллиардов долларов. То есть вот это та цена, которую Россия по-хорошему должна бы была заплатить Беларуси, чтобы каким-то образом компенсировать санкции. На сегодняшний день, во-первых, Россия не дает нам денег просто так.
Во-вторых, даже тот объем кредитов, которые предоставляются, он гораздо ниже этих сумм. Да? Наколькі такі эканамічны ціск апынаўся эфектыўным пры ціску на аўтарытарныя краіны? Давайте спярша звернемся да гісторыі. У 1963 годзе Генасамблея ААН увяла іх супраць Паўднёвай Афрыкі з мэтай паскорыць дэмакратычныя палітычныя рэформы і адмовіцца ад расавай дыскрымінацыі. У выніку санкцый змены часткова адбыліся, але на гэтае спатрэбілася больш за 25 год. На працягу гэтага часу санкцыі некалькі разоў узмацняліся, але Паўднёвая Афрыка пазбягала іх эфекту праз пераарыентацыю сваіх гандлёвых і фінансавых сувязей у бок больш лаяльных краін. Гандаль ішоў пераважна праз краіны Азіі, у тым ліку Гонконг і Тайвань. Адмыслоўцы адзначаюць, што афіцыйны Менск таксама можа аслабіць санкцыйны удар, пераарыентаваўшы частку экспартных накірункаў. Единственный альтернативный рынок, который есть, который даже не надо искать, это Украина. И, в принципе, я думаю, Беларусь, по крайней мере, вот в краткосрочном периоде, год-два, еще будет успешно работать на украинском рынке, потому что он очень зависит от белорусских поставок нефтепродуктов. Что касается транзита того же калия нефтепродуктов через порты Литвы, по нефтепродуктам Беларусь уже нашла вариант с Российской Федерацией. С калием, ну, наверняка он уже, мы знаем, что он уже разрабатывается, уже просчитывается. Яшчэ адзін прыклад – гэта Паўночная Карэя. Самая закрытая краіна свету больш за 70 год жыве пад ціскам ААН, ЗША і іншых дзяржаў. Асноўная мэта санкцый – не даць краіне рэалізаваць сваю ядерную праграму. Але дасягнуць мэты не ўдалося дагэтуль. Паўночная Карэя праводзіла і праводзіць ядерныя выпрабаванні далей. Але выстаяць Пхеньяну ўдалося толькі абрынуўшы дабрабыт сваіх грамадзян да ўзроўню крайняй нішчымніцы і схаваўшы гэта ад сваіх грамадзян праз поўную блакаду кантактаў са знешнім светам. А вось у выпадку больш падобнага да Беларусі аўтарытарнага рэжыму Ірану, то там санкцыі спрацавалі. Злучаныя Штаты заблакавалі пагадненне з Іранам на распрацоўку 2 нафтавых радовішчаў. Увялі эмбарга амаль на ўвесь свой экспарт у Іран, а таксама з'явілася забарона для трэціх краін купляць іранскую нафту. У 2018 годзе Bloomberg падлічыў наступствы амерыканскіх санкцый. Экспарт нафты скараціўся на 35%, і на фоне гэтага курс мясцовай валюты прасеў у дачыненні да долара на 60%. Пад ціскам санкцый Іран хоць і не адмовіўся ад сваёй ядернай праграмы, але пагадзіўся на тое, каб МАГАТЭ праводзіла маніторынг іранскіх ядерных аб'ектаў на працягу 25 год, каб правяраць, што краіна не распрацоўвае ядерных боеголовок. Если говорить о санкциях в целом, то, наверное, такого случая, чтобы санкции как-то повлияли на политику государства в целом, наверное, такого случая я, по крайней мере, не припомню. Но есть зато масса случаев, когда санкции влияли на отдельные аспекты политики того или иного государства. Нам не надо далеко ходить, мы можем вспомнить и ситуацию с политзаключенными, которые были в 2006 году и в 2010 году, когда вводились те или иные достаточно ограниченные санкции, все-таки они тем или иным способом влияли на то, что Лукашенко начинал отпускать этих политзаключенных. Поэтому сказать, что санкции совсем не играют никакой роли, конечно, нельзя. Іншыя адмыслоўцы, аднак, да эфекту мінулых заходніх санкцый супраць беларускіх уладаў ставяцца скептычна. Справа ў тым, што тыя абмежаванні, якія еўразвяз уводзіў з 1997-га, а гэта агулам больш за паўдзесятка розных рандаў, тычыліся перадусім забароны чыноўнікам на ўезд у еўразвяз і ЗША. Эканамічны складнік закранаў шэраг бізнэсоўцаў, набліжаных да Александра Лукашэнкі. Але гэтыя абмежаванні не ўплывалі істотна на бізнес згаданых дзялкоў. Яны проста перарэгістроўвалі свае фірмы на сваякоў, партнёраў або на афшорныя кампаніі. Гэта, напрыклад, цяпер пад еўрапейскія санкцыі патрапіў Алексей Алексін, адзін з найбольш набліжаных да ўладаў бізнэсоўцаў, а ягоныя фірмы – не. Энерго Ойл Інвест, які займаецца цыгарэтамі, і Белнафтгаз – гэта нацыянальны аператар электронных пломбаў на транзітныя грузы. Алексін перапісаў на сваіх сыноў – Дмітрыя і Віталя. Влад Лагістык, аднаго з найбуйнейшых лагістычных аператараў, Алексін запісаў на дырэктара свайго рэстарана «Сябры» і яго намесніка. МТ-банк фармальна перайшоў
перайшоў ва ўласнасць кампаніі ў Арабскіх Эміратах, якая зарэгістраваная дакладна па тым жа адрасе, што і яшчэ адна эміратская афшорка – Петратрейд, праз якую сям'я Алексіных пераганяе цыгарэты з гарадзенскай фабрыкі «Нёман», на якую Лукашенко паставіў іх манапольнымі дылерамі. Ніводная з гэтых кампаній у выніку не патрапіла пад абмежаванне еўразвязу. Што праўда, частка з іх патрапіла пад санкцыі США, але па-першае, МТ-банк не патрапіў ні туды, ні туды. А па-другое, са Злучанымі Штатамі ў гэтай кампаніі наўпроставага бізнесу і не было. А вось з еўрапейскімі працягваецца. Есть несколько уже проверенных схем, и наверняка найдутся какие-то новые. Одна проверенная – это взаимозачетный экспорт, другая традиционная – это пропускание своих товаров через различные фирмы прокладки. Третья – это попытка просто не обходить санкции, а перенаправить поток товаров в страны, которые эти санкции не ввели. Здесь в каждом из этих способов есть серьезные проблемы. На каждом этапе надо будет делиться своей прибылью. Это значит рост издержек, это значит меньше поступления в бюджет, меньшая прозрачность экономики. А вось краіна, якая насамрэч уводзіла супраць Лукашэнкі эканамічныя санкцыі, практычна заўсёды дамагалася ад яго тое, што ставіла сабе на мэце. Гаворка пра Расею. Гэтак на пачатку нулявых гадоў Масква захацела атрымаць ва ўласнасць Белтрансгаз, магістральныя газавыя трубаправоды, якія вядуць з Расеі ў еўразвяз. У 2002 годзе Газпрам працягнуў дамову з Мінскам аб пастаўкі газу паводле унутрырасійскіх коштаў. Але наўзамен цягам 1,5 гадоў да ліпеня 2003 на базе Белтрансгазу павінна было быць створанае супольнае беларуска-расійскае прадпрыемства. Наступіла прызначаная дата. Лукашенко дзяліцца Белтрансгазам усцяж не хацеў. Тады Масква павялічыла кошт газу для Беларусі ў 1,5 разу – з $30 за 1000 кубаметраў да 45. Потым у 2006 яшчэ ўдвая, ужо до $100. І ў 2007 годзе Лукашенко здаецца, прадае Газпраму палову Белтрансгазу. Далей пашло прымушэнне да інтэграцыі. У 2007 годзе Беларусь, Расія і Казахстан падпісалі дамову аб фарміраванні мытнага саюза. Створаны ён меў быць у 2009 годзе. Расія ўжо загадзя папярэдзіла, што будзе паэтапна цягам 3 гадоў уводзіць экспартнае мыта на нафту, з якой Беларусь вырабляе нафтапрадукты на экспарт. А адмяніць гэтае мыта можна будзе толькі пры больш цеснай інтэграцыі. Лукашенко ў сваю чаргу супраціўляўся умовам гэтага аб'яднання, бо ад Беларусі патрабавалася адмовіцца ад права самастойна рэгуляваць імпартныя мыты. У выніку да 2010 году Расія паступова давяла экспартны кошт сваёй нафты для Беларусі да сусветнага. І Лукашенко зноў здаўся, падпісаў дамовы аб мытным саюзе і адзіным мытным кодексе, перадаўшы замежнагандлёвае рэгуляванне нацыянальным органам мытнага саюзу. А ў дадатак годам пазней прадаў яшчэ Газпраму і другую палову Белтрансгазу. Безусловно, белорусская экономика гораздо больше связана с российской. Около 50% нашего внешнеторгового оборота завязано на Россию. Так что в данном варианте российские санкции были бы, конечно, гораздо более болезненные для Беларуси. Пасля таго, як Лукашенко падпісаўся на мытны саюз, Расія адмяніла экспартныя мыты на нафту, але прымусіла Мінск вяртаць ёй экспартныя мыты на вываз нафтапрадуктаў. Іх Масква паабяцала скасаваць ужо ўзамен на падпісанне дамовы аб Еўразійскім эканамічным саюзе, у рамках якога Мінск узяў на сабе абавязанне сінхразаваць не толькі замежнагандлёвую, але і ўнутрыэканамічную палітыку. Усё адбылося як звычайна. Лукашенко супраціўляўся, але ў выніку падпісаў тое, чаго патрабаваў Крэмль. У гэтай сітуацыі некаторыя асцерагаюць, што калі да расійскага ціску дадасца яшчэ і рэальны заходні, то працэс інтэграцыі пойдзе яшчэ хутчэй. Я бы не сказал, что Россия окажется в плюсе. Конечно, может быть, по отдельным позициям, если касается тех же калийных удобрений, и если бы санкции были введены именно вот в этот, против этого сегмента наиболее популярного, может быть, российские производители что-то бы и выиграли, и то только при том условии, что они смогли бы соответствующим образом нарастить производство.
пры дапамозе эканамічных санкцыяў расійскія ўлады дамагаліся ад Александра Лукашэнкі ўсяго, што той быў гатовы аддаць без таго, каб страціць уладу. А гэта значыць, што істотны патэнцыял ёсць і ў еўрапейскіх эканамічных санкцыяў, якія дагэтуль ніколі не ўжываліся, але могуць задзейнічаць ад пачатку наступнага году. А сектаральныя эканамічныя санкцыі, якія ўвялі ў рамак гэтак званага 4-го пакету, акурат працуюць, у адрозненне ад кропкавых санкцыяў супраць гэтак званых кашалькоў режиму. Что касается санкций Европейской комиссии, то да, теоретически Белоруссия может просто поменять формулу одобрения и спокойно эти удобрения экспортировать в Европу. Практически после начала декабря это будет невозможно, потому что вступят в силу санкции Соединенных Штатов Америки, которые запрещают финансовым институциям иметь финансовые отношения с Беларусью. Апрача сектаральных санкцый, істотны удар афіцыйны Менск можа адчуць праз адмову ад супрацы з ім з боку міжнародных фінансавых арганізацый. Напрыклад, за ўвесь час двухбаковай супрацы ад Сусветнага банка Беларусь атрымала звыш 2 мільярдаў долараў крэдыту, яшчэ 31 мільён у выглядзе грантаў. Еўрапейскія міжнародныя банкі рэканструкцыі і развіцця спачатку сваёй дзейнасці ў Беларусі інвеставалі агулам больш за 5 мільярдаў долараў. Міжнародная фінансавая карпарацыя пад мільярд. Што пагражае Беларусі, калі праграма міжнародных валютных фондаў спыніцца. Найважнейшы ўклад міжнароднага фінансавання ідзе ў мадэрнізацыю дарог, ачысткі вады і энергетычнай інфраструктуры. Без гэтай дапамогі Менску для таго, каб выпраўляць праблемы, спрычыненыя масавым зносам абсталявання ў гэтых галінах, магчыма, прыйдзецца друкаваць грошы або перайсці да захадаў жорсткай бюджэтнай эканоміі. Ну вот очень может быть, что в следующем году что-то повторится, похожее на то, что мы переживали в 2015-2016 году. Яшчэ адзін істотны удар ад сектаральных санкцый захаду можа адчуць на сабе банкаўскі сектор. Например, если мы говорим о банках, то самое страшное для банков – это именно американские санкции, так как все контрагенты банков, многие транзакции так или иначе происходят через банки-корреспонденты, которые связаны с американской юрисдикцией. Если мы говорим об экспорте калия и нефтепродуктов, то здесь, наверное, более важную роль играет Европа. Важным в санкциях будет то, насколько сильно они будут преследовать контрагентов, которые все равно продолжают заключать сделки с Беларусью. Так, например, главный импортер белорусских нефтепродуктов – это Украина, которая, с одной стороны, прислушивается к европейским политикам, с другой стороны, не присоединяется к санкциям, так как пока что не может заместить белорусские нефтепродукты иными. Соответственно, от взаимоотношений Владимира Зеленского и Александра Лукашенко будет тоже очень сильно зависеть эффективность европейских и американских санкций. Эксперты адзначаюць, нягледзячы на тое, што рэальнае дзеянне санкцый распачнецца толькі з пачаткам дзеяння новых кантрактаў з падсанкцыйнымі кампаніямі, некаторыя прадпрыемствы ціск на сабе ўжо адчулі. БелАЗ действительно столкнулся. В общем-то, столкнулись даже предприятия, которые не попадали напрямую под санкции. Да, мы слышали, что предприятия Лекпрома жалуются, что многие европейские партнеры отказываются с ними работать, просто на всякий случай, несмотря на то, что Лекпром не под санкциями. Табачная фабрика Неман говорила о том, что есть проблемы с поставками. И вот недавно мы узнали о том, что, в принципе, крупная табачная корпорация отказывается с ними работать, да, то есть они не смогут выпускать известные бренды, которые они раньше выпускали. Мы знаем, что постройка калийного комбината в Нежине задерживается из-за того, что китайские кредиторы перестают выделять финансирование, опять же из-за санкций, из-за того, что Гуцериев, который строит этот комбинат, попал под санкции, да, и китайские банки не хотят иметь с ними дело, потому что финансовые организации всегда очень аккуратны. Нафтан попал под американские санкции еще в начале июня, и с тех пор Транснефть российская утверждает, что поставки нефти российской по трубопроводу на Нафтан не ведутся. И Нафтан, в общем, это, не то чтобы опровергает, но не подтверждает.
Для падтрымкі Беларусі ў постсанкцыйны перыяд ужо існуе праграма ЕАЭС «План эканамічнай падтрымкі для дэмакратычнай Беларусі». Яна прадугледжвае інвестыцыйную дапамогу ў памеры 3 мільярдаў еўра на першыя 2-3 гады правядзення эканамічных рэформаў пасля падзення рэжыму Лукашэнкі. Это отлично. А насколько будет его хватать, это вопрос, потому что тут ответ на него зависит от того, в какой ситуации будет экономика Беларуси на тот момент, когда мы все-таки получим доступ к этим деньгам. Да, потому что, во-первых, влияние санкций, оно будет со временем накапливаться. Во-вторых, кроме влияния санкций, у нас есть масса других негативных факторов. У нас политический кризис привел к кризису недоверия, который выражается в том, что падают инвестиции внутри страны. Со временем это тоже будет накапливаться и накапливаться. Наколькі заходнія санкцыі апынуцца эфектыўнымі і якім будзе іх эфект, будзе залежаць ад таго, як яны будуць выконвацца на практыцы. Гэта мы ўбачым у бліжэйшай будучыні і будзем суправаджаць усе гэтыя падзеі усебаковай аналітыкай. З вами была Арына Маліноўская. Да сустрэчы. Каб не прапусціць новыя выпускі праграмы «Шчыра кажучы», падпісвайцеся на наш YouTube-канал і далучайцеся да нашых груп у сацыяльных сетках. Гэтая праграма была створана беларускім расследавальніцкім цэнтрам для Белсат ТВ.